Вітаю, шановне спадарства! Ви на каналі Астрологія Гісторія Рок-н-рол або ў тиктоку Акстрамаг. І сёння наша тэма будзе надзвычайная, бо я сёння хачу разгледзець касмаграму вельмі нашумеўшага футбаліста Эрлінга Халанда, які паходзіць з Нарвегіі. Нікому зараз не сакрэт, што зараз ідзе чэмпіянат свету, і якраз ён прыпаднёс нам вельмі вялікую колькасць сенсацый. І вельмі часта зараз можна пабачыць у інтэрнэту Халанда і розныя відэо з ім. Сапраўды, ён вельмі цікавы, вельмі прывабны. І я вырашыла паглядзець якраз яго гараскоп, але, на жаль, гараскопа няма яго, а толькі касмаграма. І паглядзець транзіты, чаму менавіта зараз ён набыў такую вядомасць і папулярнасць. Пра яго біяграфію я не асоба буду распаўсюджвацца, таму што гэта інфармацыя ёсць у інтэрнэце, шмат спартовыя каментары гэта абмяркоўваюць, яго кар'еру і гэтак далей. Аднак я бы хацела з пункту гледжання таго, што ён футбаліст, крыху ахарактарызаваць яго касмаграму, а пасля паказаць, якім чынам чалавек можа стаць папулярным і ці ёсць да гэтага пэўныя схільнасці. І так, калі мы кажам менавіта пра яго. У першую чаргу яго сонечны знак гэта рак. Але гэта азначае, што ў першую чаргу для гэтых людзей вельмі важны дом і паходжанне. І мы гэта бачым якраз у гэтым нарвежскім меме і звязаным з вікінгамі, які вельмі моцна распаўсюджыўся. Сапраўды для яго дом вельмі мае вялікае значэнне. Тым больш, што якраз у гэтым знаку рака яшчэ знаходзіцца і Марс, і Меркурій. Так вось, такая канцэнтрацыя планет у адным знаку паказвае, што ўсе праявы гэтага знаку вельмі моцна адбываюцца на гэтых трох планетах, і знак рак для яго сапраўды мае значэнне за ўсімі характарыстыкамі. Вельмі цікавы момант адносна людзей, у каго Марс у знаку рака. Якраз гэты рак для Марса гэта не самы лепшы знак, і лічыцца, што ён тут у падзенні, таму што Марс гэта вогненная планета, ей патрэбна якраз інтэнсіўнасць, рух і гэтак далей, і для яе знакі спрыяльныя і найлепшыя гэта вогненныя знакі. У дадзеным выпадку што мы маем? І чаму ён так актыўна праяўлены менавіта ў галіне футбола? Так вось, калі Марс знаходзіцца ў гэтым знаку, калі яму вельмі важна абараніць, праявіць сябе, тады Марс пачынае максімальна моцна праяўляцца. Акрамя таго, ён побач знаходзіцца з Сонцам, і гэта дае для Сонца больш імпульсу і больш магчымасцей для праявы. Самае цікавае, калі рабілася аналізаванне спартоўцаў і ў якім знаку задыяка знаходзіцца Марс, то цікавы момант, што ў спорт ідуць тыя людзі, у якіх выразны Марс, у такіх знаках, як Авен, як Леў, але таксама для кампенсацыі ідуць людзі, у якіх знак Марса ў падзенні як рак. І таму у дадзеным выпадку мы можам казаць, што для яго вельмі моцны момант ідзе якраз кампенсацыя, і Марс для яго ў такой функцыі і абарончай, і ў такой функцыі праявы сябе. І над гэтым ён рэальна моцна працуе, спорт для яго таксама вельмі добрая рэч для праяўлення, для трэніроўкі свайго Марса. Акрамя таго, у яго Марс знаходзіцца ў трыне з месяцам, і гэта вельмі моцна дапамагае праяўляцца яго эмоцыямі. Якраз яны не ў канфлікце, ён іх умее праяўляць нармальна. Яшчэ што цікавае можна вызначыць з касмаграмы, што яго прывабліваюць жанчыны такія яркія, цікавыя, глыбінныя і адназначна сексуальныя, таму што для тых, у каго Марс
Сонце ў знаку рака для іх сексуальнасць мае моцнае значэнне. Аднак якія транзіты зараз аспектируюць яго карту для таго, чтобы это праявілася? Самыя цікавыя транзіты, якія зараз праяўляюцца і якія яны праходзяць проста градус у градус. Вот недавно прайшоў Марс, а роўна на планеце, якая адказвае за папулярнасць, аўтарытэт у грамадстве, гэта Юпітер. І Уран стаў роўна градус у градус на Юпітер. Прычым яшчэ акрамя таго ідзе ад Плутона трын. І вось гэты гарманічны бісекстыль, які зараз лунае паміж трымя сацыяльнымі планетамі, як Плутон, Уран і Нептун, яны дабудоўваюцца да яго аспекта, гэта трын у яго гараскопе Юпітер і Нептун. У выніку гэта дае магчымасць яму здабыць такую моцную папулярнасць на чэмпіянаце свету. Можна казаць, што гэты поспех для яго прадказальны, так. Але такой поспех, як ён зарваў, звычайна такое можна атрымаць толькі раз у жыцці, таму што такія сацыяльныя планеты з такімі аспектамі, як зараз, гэта вельмі унікальная рэч, і гэтым трэба карыстацца. Дзякую за ўвагу. Калі вам спадабалася, стаўце падабайкі, падпісвайцеся.